Вопытным жанчынам свадьба ўжо не патрэбна. Света Бень, лідарка адной з самых пацешных беларускіх груп «Серебряная свадьба», зараз працуе ў дуэце з электроннай васьміножкай Галяй Чыкіс. Прапаную паглядзець на тое, як Галя грае і колькі выдае гукаў на іх відэаальбоме «Прыём», і гэта проста заварожвае. Гэта прыкольны рэліз, мілы, але тэхналагічны. Так, такой тэатральнасці і абсурднасці, як у кабарэ групіроўкі, ўжо няма, але ёсць нямецкі холад. Мне надо все это забыть, чтоб никого не убить. Ужо дасведчаныя цёткі робяць дарослы музон. Але водгаласы «Серебряной свадьбы» можна пачуць у фінальным нумары відэаальбома «Не печалуйся». Не печалуйся ничем, все вокруг не на совсем, все, что движется, обрящет деревянный ящик.